Ён нараджаецца, і ён нарадзіўся. За дзіцёнкам глядзі, прыдумала сабе дэпрэсію. Такое адношенне вось як да быдла. Если вдруг там дзіцё памрэ раптоўна, вы нам органы заданаціце. Нам давалі суп вось там з крупамі, напрыклад, і там былі, ну, проста плавалі чарвякі. Прикольна. Запісалася на роды, і ёй зручна. Как Ісус Христос на гэтым стале лежыць. Блях, я тут паміраю, пра штаны, кажа, не заляпайце мне штаны, у мяне белыя. Вітам гаспадарства. Гэта ізноў ласкатухі. Воля, Яна і Люда. Прывітанне, ласкатухі. Привет! Вітаю! А мы з нашымі ласкатухамі што толькі не абмяркоўвалі. У нас была тэма пра мужоў, беларускіх, замежных і іншых. Была тэма пра секс. Якая ж яшчэ адна тэма, якая аб'ядноўвае гэтыя две тэмы: замужаства, шлюб і секс. Канешне ж, тэма дзяцей. Мы не маглі гэтую абайсці. Мы тут усе мамы, і сёння мы будзем размаўляць пра такую тэму, як роды. Дарэчы, дзяўчыны, ці ведаеце вы, як называецца дзяўчына, жанчына, якая нараджае па-беларуску? Я вось, дарэчы, нядаўна толькі даведалася з нейкага артыкула ў беларускіх СМІ. Знаеш, на ўвазе, калі ты цяжарна, то ты цяжарная, калі ты нараджаеш, вот это рожаніца. Так вось, да, рожаніца. А бабіцца, я ведаю, гэта нарадзіць. Так. Бабіцца завецца. Баба. Можа, баба? Сапраўды. Бабай робішся, калі ражаеш. Называецца парадзіха. О. Рожаніца, вось па-расейску рожаніца, па-беларуску парадзіха. Так што мы тут з вамі ўсе былыя парадзіхі сабраліся. Так гэты зорны час вот этих парадзіх, это сколькі там, гадзіны, пакуль нараджаеш. У кагосьці і менш. І таксама я хачу, каб мы з вамі зараз, як у гэтых кружках, сектах, ананімных кагосьці сказалі вось: «Вітаю, мяне завуць Воля, і я нараджала ў Беларусі. Я маці 3 дзяцей, і я нараджала ў Беларусі». Далей, Яна. Я Яна. Я наражала ў ЗША 2 дзяцей. Привет всім. Меня зовут Люда, и я нараджала 2 у ЗША. Но со своими особливостями 2 за 1 раз. Да, ты яшчэ не ўдакладніла, што ты наражала 2 адначасова. Адначасова, да. У Люды дзяўчынкі-блізняткі. Мы да гэтых падрабязнасцей перайдзем пазней. Я вось перад нашай сустрэчай загугліла факты пра роды ў ЗША. Мне было вельмі цікава, я спадзявалася, што я паспею там з дакументамі, і я нараджу самую малодшую дачку ў Амерыцы, але не склалася, там зацягнуліся дакументы, і мне, дарэчы, фан-факт, мне паставілі інтэрв'ю у пасольстве на эміграцыю ў Польшчы, уже калі вось у дзень родаў, на дату родаў, якую мне паставілі ражаць дачку, таму мы ўжо перанеслі ўсё і не нараджалі. Так вось, перад тым, як мы падзелімся сваімі гісторыямі родаў, я ўвогуле хацела б, каб мы абмеркавалі нейкае стаўленне да цяжарнасці, і ўвогуле, што вы чулі пра роды да таго, як пераехалі, і як вы сабе ўяўляеце, вы не нараджалі ў Беларусі, а што вы чулі пра беларускія роды. Ну, мяне было заўсёды такое стаўленне раней, што вось у Беларусі, ну, там бясплатна, гэта ўсё трэш, там хабалкі, гэтыя ўсякія медсёстры, дактары, а вось у Амерыцы заплатна, ну, там ужо ўсё на вышэйшым узроўні. Але вось факты, якія я і чула раней, і літаральна перад сустрэчай, я ўжо казала, загугліла, вось вам сколькі тут 7 фактаў. Першы, што сярод самых развітых краін, вось ЗША адносяцца к эканамічна развітым краінам, у ЗША самая вялікая смяротнасць сярод дзяцей, якія нараджаюцца. Вось тут кажацца, што 700 не дзяцей, а жанчын парадзіх, самая вялікая смяротнасць парадзіх, што кожны год 700 жанчын паміраюць пры родах, прычым ад такіх абставін, якія можна было бы предотвраціць, папярэдзіць. Другое, што больш за ўсё гэтых парадзіх менавіта чорныя жанчыны, што 3 з 4 вот этих жанчын, якія паміраюць, гэта чарнаскурыя жанчыны. Гэта звязана з
і не толькі састаўлены стэрэатыпамі, але і з матэрыяльным становішчам гэтых людзей. Таму што мы ведаем і вось яшчэ адзін факт, што ў ЗША самая дарагая медыцына ў свеце і самыя дарагія роды, і менавіта людзі з бедных сямей, яны не хочуць, калі ў іх там нейкія са здароўем праблемы, яны не хочуць ісці ў паліклініку да дактароў, тому што потым прыйдзе нейкі там біл на $1000, і таму яны зацягваюць, і менавіта вось гэта прыводзіць да смяротнасці жанчын і дзяцей. Таксама ў ЗША вялікі рэйтынг аперацыі кесаравага сячэння, што 1 з 3 жанчын гэта кесаравае сячэнне. Таксама ў Амерыцы вялікі рэйтынг пострадавой дэпрэсіі. 1 з 7 жанчын яе адчувае. Ну вось пра кошт я казала. Таксама, што ў Амерыка адзіная з тых высокаразвітых, эканамічна развітых краін, якая не мае ніякага дэкрэтнага адпачынку, што ў параўнанні з Еўропай, дзе такія ж там эканамічна развітыя краіны, там хоць неяк ёсць падтрымка жанчын, у Амерыцы гэтага няма. Ну і ў апошнія гады, асабліва пасля ковіда, вельмі ўзрасла колькасць родаў на даму у Амерыцы. Вось вам такія факты. Як вы можаце іх пракаментаваць? Ці чулі вы пра іх раней? Што можаце сваё дабавіць? Ну, я асабіста не ўражана, не здзіўлена тым, што там пра кесарева, пра дэпрэсіі, пра адсутнасць дэкрэтнага адпачынка. Гэта як бы ўсё прыняць, выбачыць і нешта прыдумляць для сваёй уласнай сітуацыі, як выкруціцца. Гэта вось было ўсё ў маім спісе таго, што ну трэба неяк выкручвацца, таму што ну вось наражала ж у ЗША. Як бы зразумела, чаму высокая дэпрэсія, таму што ну калі ў цябе няма дэкрэтнага адпачынку і даволі такія аддалённыя сувязі паміж там бацькамі і этімі парадзіхамі, ну даволі такія нешчыльныя сувязі, мне так здаецца, у Амерыцы. Так, ну, вядома, будзеш дэпрэсаваць, таму што цяжкая гэта рэч нараджаць і выхоўваць дзяцей. Наконт вось яшчэ гэтых кесаревых, ну, у меня вось моя гісторыя такая была, што мае другія роды, мяне літаральна, у мяне дзіцёнак нарадзіўся ўжо на аперацыйным стале, калі мне хацелі уколваць анестэзію, каб рабіць кесарева сячэнне раптоўнае. Я да апошняга супрацівілася, казала не. І нават калі яны ўжо сказалі ўсё, няма варыянта, зараз будзем рабіць, я ўжо крычала: "Ён нараджаецца!" І ён нарадзіўся. Так што мне здаецца, што яны сапраўды вельмі хочуць, вельмі падтрымліваюць нейкім чынам, нават калі не зусім ёсць медыцынскія паказанні, так бы мовіць. Ну, гэта так адразу вываліла сваю гісторыю, але агулам як бы я ведала статыстыку, і мой уласны досвед, ён як бы таксама вось 2 разы спрыяў таму, што я зразумела, што яны вельмі хочуць удзельнічаць у родах. Я хацела як мага менш увагі, пакуль гэта не спатрэбіцца, вельмі хацелася вось праявіць усе медыцынскія магчымасці, тэхналогіі амерыканскай медыцыне. І ну такая гісторыя, такое маё ўражанне, што гэта не міт, што гэта праўда. Але не ведаю, як у Беларусі. У Амерыцы гэта дакладна так. Цікава, Яна, мне ад тваіх гэтых словаў, што чакайце, ён нараджаецца. Я уявіла, як ты сапраўды гэта ім крычала, таму што я памятаю, што калі мне рабілі кесарева, дасталі адну, я пачула крык, а ты в таком коматозе, таму што тебе без наркоза ніяк. І дастаюць адну, я чую гэты крик, і я такая: "Чакайце, там яшчэ адна!" У меня было какое-то ощущение, что они, мабуть, забудут ее оставить. Что они такие будут у эйфории, типа: "Ой, дитя народилось, давайте мы вас сфоткаем", а они сапраўды мужа фоткали. Типа: "Давайте мы тебя сфоткаем", и забудут, что там вторая. И я такая, типа: "Там яшчэ одна". Ну, слухайте, мне вот напрыклад,
па статыстыцы па кесарева, ну, больш-менш зразумела. З той статыстыкай, што у ЗША больш за ўсё, памірае парадзіх падчас родаў, і яны пытаюцца, ну, як мне падаецца, знізіць гэтую статыстыку тым, што яны такія: мы не дапусцім, каб а, памерла парадзіха, значыць, каб яна не памерла, трэба рэзаць, трэба даставаць дзіцёнка, калі яна не можа разрадзіцца. Асабліва гэта чакае жанчын, которые нараджаюць першы раз. І вот шмат у каго у меня здесь першыя роды гэта сапраўды як бы вот ім просто сказалі: так, все, 30 гадзін дзіцё не лезе, рэжам. Вот. І другія роды яны потым ідуць, нараджаюць з даулай, с этой специальной жанчыной, которая отгоняет от тебя медсестер, дае тебе максимально расслабиться і на медыцынскай мове тлумачыць дактарам, что так, давайте, все тут под контролем, дзіцё под контролем, там не памерне, ніхто не памерне, дайце часу разрадзіцца. Вось. Это пра вот мне падаецца, што тут дзесьці ўзаемасувязь, але яны неяк так нелагічна гэта ўсё вырашаюць, таму што паміраюць чорныя жанчыны, а рэжуць яны звычайна белых жанчын, которые как бы прыйшлі за медычнай дапамогай как бы самі, і ім вот чамусьці яны іх выратоўваюць. Ну, цікава. Але з іншага боку, вот адносна дэпрэсіі я неяк не связывала гэта з дэкрэтам. Я связывала гэта з тым, што, як кажуць, няма здаровых, ёсць недаабследаваныя. Вось у мяне чамусьці пра гэта, што ў Беларусі типа чё там дэпрэсія, асабліва яшчэ як 5 год таму. Дэпрэсія, да у тебя паслярадовой псіхоз, ідзі за дзіцёнкам глядзі, прыдумала сабе дэпрэсію. Ну, у мяне такое адчуванне, што як бы проста недаабследаванне, несур'ёзна да гэтага адносіцца, і как бы проста ніхто нікуды не ідзе і не скардзіцца. А здесь ты прыходзіш, один раз пришел, другой пришел, у тебя и педиатр, и гинеколог, все пытаются, а у вас все хорошо, а як там дома у вас, а мысли вот такие думки есть, а якое настроение от 1 до 10, и постоянно у тебя цікавіцца, як ты сама мама, як ты сабе адчуваеш, і там просто ловіць вось на подлёце ловіць гэтых всіх дэпрэсій. Я думаю, што другое, наколькі доўгая яна, потому што я так разумею, што паслярадавая дэпрэсія звязана яшчэ і таксама з гармонамі. Але вось наколькі яна доўгая, вось тут уже тыя фактары, пра которые, мне падаецца, сказала Яна, гэта пра падтрымліваючае асяроддзе, пра дэкрэт, пра абавязкі ўсе, которые вокруг цябе, пра там эканамічнае, фінансавае становішча. Вось это ўжо, чым далей яно цябе прыгнетае, таму што там не ўсё так добра, няма дапамогі, то цябе і доўга тая дэпрэсія ідзе. Тому што так, звычайна, як я разумею, дэпрэсія нармальная тэма, просто она там месяц тебя колбасит, а потом как бы можа і нармалізуецца. Я яшчэ з адной гісторыяй асабістай вось пра дэпрэсію. Ну, ёсць жа розніца там паслярадавая блуз, не ведаю, як Да, baby перакладаецца. blues. Это калі такі часовы перыяд, як бы, Да. ёсць вось менавіта дэпрэсія, якая вось сур'ёзна ўжо ўплывае фундаментальна на светапогляд, так бы мовіць. Прабачце, што я пераб'ю, па-мойму, ёсць 3: baby blues, псіхоз, рэальна на это, калі таксама часова, і калі это ўжо зацяжное, гэта тады ўжо дэпрэсія. Что-то такое. Вот. Ну, у меня сяброўка праходзіла цераз дэпрэсію, она вось такія стадыі расказвала. Вось яны пытаюць заўсёды, гэта там 14 пытанняў ад 0 до 10, ці адчуваеце вы сябе там якой самотнай, ці вы там яшчэ думалі пра забіццё сябе, штосьці вось такое пытаюць. І насамрэч у мяне ў другі раз у мяне была нейкая такая памежная колькасць адказаў, што гэта быццам бы ні туды, ні сюды. І мне сказалі, што вы як думаеце, у вас ёсць дэпрэсія? Я кажу: ну, напэўна, няма, не ведаю, ўсё роўна. І яны: ну ладно, калі няма, думаеце, значыць палічым, што так. І мне вось гэта потым я падумала, што
Ну, а як ви лічыце, чалавек у дэпрэсіі бы адказаў вам? Вы думаеце, нехта скажа: "Лечите мяне, у меня дэпрэсія"? Звычайна дэпрэсія заключаецца ў тым, што цябе ўсё роўна. Ты не хочаш, каб цябе лечылі, ты не прызнаеш, што у цябе ёсць праблема, ну, у цябе ёсць абыякавасць вось гэта. Таму і ўвогуле я вось шмат потым ужо чытала пра гэта. Мне здаецца, што дыягнаставаць яны дыягнастуюць, а вось потым падыход нейкі такі на ўзроўні, на адвалі, а, або медыкаментозна. Ну, то бок я не ўпэўнена наконт таго, што ўсё так цудоўна а, вось гэта ментальнае здароўе, яно тут нашмат адрозніваецца. Да, вось вы распавядаеце, у мяне такія флэшбэкі страшныя. У мяне, ну, напэўна, ў трэцюю не моцна была, трошкі толькі, а першыя 2 у мяне была вялікая дэпрэсія. І зараз я гэта разумею. На той момант я не разумела, асабліва з першым дзіцём. Мне казалася, што я проста дрэнная мама, я не створаная, каб быць маці. І гэта такая камбінацыя фактаў. Гэта былі нейкія там моманты са здароўем. У мяне ўсе цяжарнасці вельмі, ну, цяжка праходзілі ў плане там здароўя, ну, таму мне было кесарева. Это нейкія там сямейныя моманты. І на гэта яшчэ ўсё накладваецца. Напрыклад, я калі друга раз была цяжарная, то я агулам правяла ў бальніцы больш за месяц. У мяне была мнагаводдзе, не ведаю, як па-беларуску сказаць, і я вельмі доўга ляжала у гэтай лякарні. І я наглядзелася ўсяго. За мной ж там у палаце былі дзяўчыны, як да іх адносяцца, да мяне. І такое адносінне вось як да быдла. Вот літаральна, як да быдла. І уяўляеце, калі жанчына ляжыць до родаў, зразумела, у яе нешта не так са здароўем. Яна там перажывае за сябе, перажывае за дзіця, а да цябе яшчэ проста адносяцца вось да нейкага. Мне ніколі не гвалтавалі, але чамусьці ў мяне было такое параўнанне, што вось як ты пасля гвалту, цябе яшчэ і вінавацяць у гэтым. І ось мы, дарэчы, сябры да гэтага нешта там спісваліся, і Люда сказала, што не бывае такога, што ў Беларусі там нейкія дрэнныя умовы ў палатах. І я кажу, вось проста паглядзіце у нейкіх раённых цэнтрах, не ў Менску, там, як выглядаюць палаты бясплатныя. І там, ну, проста могуць быць проста штукатурка абвальвацца і некамфортныя такія металічныя ложкі, там, дзе ты не можаш спаць па начах. І нават у Менску я ляжала ў першым роддоме, я не саромеюся гэта сказаць. Мало таго, што да, там былі проста быдла медсёстры, якія на цябе крычалі. Там вось адзін выпадак, напрыклад, мне зрабілі кесарева складанае, і мне дачка там ляжыць у гэтым, я не ведаю, яна там дыхаць не можа, ну, то бок я за сябе перажываю за яе. І вось мяне адзін дзень падтрымалі ў рэанімацыі і перавялі ў агульную палату ноччу, у час ночі. І тут забегае медсестра і кажа: "Які ў цябе адрас прапіскі?" А я жыву ў Менску, а мне прапіска там была іншая. І я кажу: "Я не памятаю, мне патрэбен пашпарт". Пашпарт у мяне з сабой няма, я толькі пасля аперацыі. Мне там у рэчах, у камеры захоўвання недзе. Яна кажа: "Тэлефануй бацькам тэрмінова, пытайся". Я кажу: "Мае бацькі не ведаюць, таму што я не ў бацькоў прапісана". І яна пачала на мяне проста крычаць. І я ёй проста сказала: "Ідзі нахуй". Таму што, адзін дзень пасля аперацыі, мне дзіця там неведама ці выжыве, і яна мне проста на мяне крычыць нейкая забегала. І это проста такі трэш. Я ўжо маўчу пра ежу, у якой былі чарвякі. Нам давалі суп вось там з крупамі, напрыклад, і там былі, ну, проста плавалі чарвякі. І калі ты там пытаўся штосьці казаць, сказалі: "Не падабаецца, ідзі сядзі галодная". Ну, то бок усім там насраць. І такіх момантаў была проста цьма. Я бясконца там плакала. Мне казалася, што вось калі я памру, гэта будзе, ну, не такі дрэнны варыянт. Прабачце за такую дэпрэсію, што наганяю. Ну, тое, што я там перажыла ў гэтых роддомах, гэта быў найгоршы экспірыенс у маім жыцці. І мне заўсёды падавалася, ну, што вось, напрыклад, калі б я нараджала ў Амерыцы, хай гэта будзе там, ну, не заўсёды якасна. Там, ну, у Беларусі па-рознаму бывае, якасна, неякасна, там, хай гэта будзе дорага. Але да мяне будуць адносіцца як да чалавека. Я літаральна нядаўна, вось я дасюль хворая трошкі, і я ездзіла першы раз у жыцці за 5 гадоў у Амерыцы ў шпіталь, таму што я баялася, што мне пнеўманія, і я паехала ў шпіталь, каб мне там зрабілі нейкую флюараграфію, паслухалі. І проста я там адпачыла, я ў санаторый прыехала. Я сядзела адна ў велізарным там нейкім пакоі, да мне бясконца заходзілі людзі, пыталіся, як сябе адчуваю, і там адносіліся. І я проста так адпачыла, пасядзела. Я яшчэ чакаю, канешне, які там нам біл прыйдзе, але я
упершыню ў жыцці сябе ў шпіталі адчувала чалавекам. Мне падаецца, ў такім стрэсавай сітуацыі, калі ты наражаеш, вельмі важна, каб да цябе ставіліся як да чалавека, як былі родныя побач. У Беларусі таксама ж, ну, калі там не платныя роды, то не дазваляюць мужа на родах нікога. А калі кесарева, мне падаецца, нават калі ты заплаціш, то там, ну, нельга. І нельга, каб да цябе прыходзіў, калі ты не ў платнай палаце, і ты там ляжыш з такімі ж замучанымі 7 ці 6 дзяўчынамі. Вось, ну, карацей, мне падаецца, што ў Беларусі, канешне, ёсць дэпрэсія, напэўна, яшчэ паболей, чым у Амерыцы. Вось, але статыстыкі такой няма. Я, дарэчы, па Беларусі вось не загугліла, таму што, ну, я ніяк не давяраю ніякім дзяржаўным статыстыкам. Там, таму, калі сябры вы ведаеце, можа, якуюсьці, можаце з намі ў каментарах падзяліцца вось па тым прыкладам, па якім мы прыводзілі па ЗША. Будзе цікава пачуць. Таму вось таксама пытанне для вас. Што вы чулі пра роды ў Беларусі і якія ў вас былі вось чаканні, калі б вы наражалі ў Беларусі, што б вы вот думалі пра гэта ўсё? У мяне сяброўка якраз нарадзіла ў Беларусі як тыдзень таму, і яна нараджала другога дзіцёнка ў платнай палаце ў Менску. Яны з мужам праходзілі навучанне, ну, асобнае, не ад шпіталя, асобнае навучанне, каб там выдалі а-ля сертыфікат, што яму можна прысутнічаць там на родах. Таксама, насамрэч, сертыфікат нікому паказваць не трэба было паказваць нейкую справку, што ён там здаровы. І вось яны нараджалі ў платнай палаце, яна разам з мужам нараджала, і яна казала, я такая, вот, ты маладзец, вырашыла, как-то вырашыла з мужам, таму што я памятаю, як мы размаўлялі з сяброўкамі да першых родаў, і яны такі, з мужам? Не, чтоб ён бачыў, як я там чырвоная, значит, тужуся, там страдаю просто пакутаю ад гэтых схватак. Не, муж не павінен меня такую прыгожую бачыць. Вот, я такі, не, з мужам не поеду. Второе, типа, поехала з мужам, яна кажа, у першую чаргу не дзеля таго, каб ён там ей спинку массажировал, калі ёй больно, а дзеля таго, каб адбівацца і ад медсестёр, і каб з ёй размаўлялі як з чалавекам, тому што яна сказала, што пасля першых родаў у ёй просто была такая дзікая траўма адносна медперсанала, што ў іх усіх там, не знаю, за малой колькасці грашэй, за таго, што да іх там, можа, чапляюцца ці што. Ну, такое антычалавечае, антыгуманныя адносіны, тебе просто сапраўды там прынесці, можна мне абезболивающее, да, можна, прыйдзі на пост, возьми сама, а ты на минуточку, на хвилиночку пасля кесарева, якое пройдись до поста по этому длинному коридору. Сяброўка нараджала з мужам, і яна менавіта, яна кажа, все просто былі як лапочки, все такія добрыя, і нават не зразумела, ці то таму, што ты ў платнай палаце, і да цябе трэба адносіцца як да чалавека, ці таму, што ты была з мужам, а муж как бы внушает жанчынам, медсёстрам нейкую там павагу. Такой у нас патрыархат. Незразумела. Вось, што адносна маіх, напрыклад, кесарева у нашым тут у мясцовым шпіталі, зразумела, што мы былі з мужам, как бы адносна мне ніхто не прымушаў нікуды вставаць ісці, тебе надо яшчэ абезболивающее тебе ўсё яшчэ больно, хочаш, мы тебе самое моцнае дадзім, што ў нас тут ёсць. Меня просто упрошивали дойти до туалета, я кажу, я не могу, мне больно. А там туалет в палате, типа 4 метра, и ты в туалете. Типа, тебе надо сходить, мы должны проверить, что ты можешь ходить, там, чтобы никаких наступств не было, треба порухаться. Я говорю, я не могу, мне больно. И мне медсестра, ну давай, ты сможешь, я у тебя верую, она там мне помогает приподняться, встать на ноги, трымай меня там за 2 руки, каб я дошла до того туалета, давай, вот уже близко. И я, конечно, офигела, потому что я не нараджала в Беларуси, але адчуванне, что как бы, ну, адчуванне, что не той, каб камусьці тут патрэбен, але вось як кажуць, да чалавека. Адзінае, што мне не спадабалася, і я чула, што так вось зараз Яна раскажа, ці так сапраўды, што пасля родаў, калі ты в коматозе, пасля эпідуралкі ці анестэзіі спінальнай, муж вообще такой, а што адбылося,
пачынаюць какие-то паперы: подпишите гэта, подпишите то, подпишите сё, а вот если вдруг там дзіцё памрэ раптоўна, вы нам органы задонатите, и вот эти все памперки тебе пачынаюць падсоўваць, а ты там таксама толькі нарадзіла, ой, а тут яшчэ birth certificate давайте, а давайте імя, і ты такой: воу-воу-воу, пачакайце, чаго вы наляцелі, я толькі радзіла. А таму што ты праз дзень уже павінна выехаць адсюль, і ім трэба там все з табой дарабіць. І вось я чула вось пра гэта, што яны там з цябе какие-то паперкі ця падсоўваюць, тут за это бил мы вас возьмем, здесь за это бил возьмем, вам выставим счет, рахунок, каб вы оплатили. І потым ты такой уже аклімаўшыся прыязджаеш дамоў, і высвятляецца, што ты там что-то наабяцаў таму шпіталю, потому что яны ў такім вот стане цябе і мужу падсоўвалі паперкі падпісваць. І таму кажуць, што там ідзіце нараджайце, значыць, таксама з даулай, даволі зараз таксама папулярная, ці midwife, таму што яны больш за натуральнасць, яны не дадуць ні доктару, ні медсёстрам штурхать и давай, ну давай кесарево, ну давай кесарево, ну давай, ну что там рожать, ну тебе не раскрываецца нічога, ну давай кесарево. Вось, і потым адбіваюцца ад гэтых медсестёр, каб цябе не турбавалі адносна ўсіх паперак. Яны кажуць, просто даула прыходзіць і пакажуць: вось гэта паперка аб гэтым, гэта паперка аб гэтым, гэта аб гэтым, але яны могуць пачакаць да ранку, і тебе просто тлумачаць. Вот. Потому что так вот подаецца тебе ветліва, але назойліва. И я памятаю, даже вот есть фотоздымок, где я такая в коматозе, мне типа 10 хвилин назад достали детей, и я под абітуралкой, мне казалось, что мне подавалося, что я супер свежая. Я все разумею. На фотоздымке нам просто под кайфом. І каля мяне сидит медсестра і таксама мне какие-то пытанні задае: а як вам роды прайшлі, а як вам праца анестезіолога, а як вам праца медсестры номер раз, а як вам праца медсестры номер 2. Вы сур'ёзна? Вот прям зараз вам нужен гэты фідбэк, типа пакуль я не забыла. А Люда такая: а я думала, гэта ў мяне ў вачах дваілася, а там іх сапраўды 2 было. Я тебе больше скажу, их там 4 было. Было 2 доктора, которые типа резали, было 2 анестезиолога и было 4 медсестры. Может, что 2 детенка, типа, как одна не выронила, вторая на подхвате. Не, там помыть их, худенько завернуть, не знаю. Но это вот мне было дивно. Ты падглядвала ў лямпы, Люда, што яны там робяць? Я? Можна, кажется, паглядзець у лямпы, то там адражаецца і можна пабачыць, што адлюстроўваецца, і можна пабачыць, як яны там табе што робяць. Ну, може, після 3-го, як у тебе, я б так, після 3-го кесарева я б так і зробила. Там я просто лежала, по-перше, что тебе вот так вот кладуть, ты как это, как Иисус Христос на этом столе лежишь, руки раскинула, с одного боку у тебя муж, с другого боку у тебя анестезиолог, я лежу такая: дышать, дышать, дышать. И анестезиолог такой типа: are you okay? А там же ты такой: I'm okay. Все, и я вочы нават не открывала, потому что я боялась сбиться с дыхания, вот так хвалявалась. Вот. Я адзінае, что я чула, гэта калі цябе рэзалі гэту вот скуру. Прабач, Яна, я ведаю, што ты таксама хочаш пракаментаваць, і проста ў тэму пакуль не забылася смешная гісторыя. Мне, ну, дарэчы, мне 3-я кесарева тыпу была самая небяспечная, таму што там 3-я, ну, і мяне было вельмі шмат спаек. Ну, але прайшло вось насамрэч, негледзячы на то, што аперацыя была складаная, па самаадчуванню лепей за астатнія і па адносінам. Ну, карацей, мяне паставілі доктарку, маладую дзяўчыну. Вось, дарэчы, яна была такая даволі, ну, ветлівая, то бок да яе прэтэнзій не было. Але яна была, ну, можа, майго, колькі я там наражала, ці маладзейшая нават, там ей до 30 было. І яна пачала, я так разумею, ну, мне разрэзалі, і такая цішыня. І яна кажа: я не ведаю, што рабіць. Я такая: бля, кажу, ты не ведаеш, што рабіць, даставай дзіця. А ў мяне, ну, хто вось ведае, там пасля, калі ў цябе ёсць некалькі аперацый, то такое абразуецца
спайкі па ўсім органам, і гэтыя спайкі мне просто склеілі ўсе органы. Яна не ведала, як мне матку б разрэзаць, тому што там гэтыя вось былі спайкі. І яны патэлефанавалі галоўнаму хірургу, мужчыне. І ён такі забегае, і я чую, кажа: не заляпайце мяне штаны, у мяне белыя. Я думаю, бляха, я тут паміраю, пра штаны, кажа, не заляпайце мне штаны, у мяне белыя. І мне так смешна стала. Я вось у той момант, я зараз думаю, гэта ж так страшна. Насамрэч потым мне там ціск упаў, я дыхаць не магла. Мне там анестэзіолог казаў: не хвалюйся, зараз все зраблю. А мне смешна, я смеюся. Ну, Я не хвалююсь, я ржу, да? так, да. Што не можаш працягваць, Яна. Ой, ну давайте тады я просто раскажу сваю гісторыю. Таму што вось тут я бачу, у нас зусім розныя гісторыі. Вось у Люды і у мяне, хаця і амерыканскі досвед, але ну, у цябе такія вельмі складаныя роды і адны, а ў мяне іх было двое, і як бы ну, без зусім іншы досвед. Я як бы хочу сказаць так адразу абагульніць, што вось я калі слухаю досвед вот такой вось як у волі ці агулам у беларускі досвед вельмі падобны. Усе кажуць, што стаўленне вось нечалавечае, просто вось на псіхалагічным узроўні, не кранаючыся медыцыны, такое вось абыякавае. У Амерыкі, конечно, гэта не так. Тут усё не тое, як бы яны клапоцяцца, але мне здаецца, законы, як бы нейкая вось культурны мінімум, ён такі, што ён не дазваляе ім там, напрыклад, там аблаяць неяк гэтую паразіху. Ну то бок з пункту гледжання вось псіхалагічнага яны ўсё вельмі так тактоўна. Але вось для мяне гэта малавата, паколькі ў мяне не было беларускага досведу, я адразу рыхтавалася да лепшых родаў у сусвеце, і я як бы рыхтавалася да таго, што яны будуць ветліва, але прасоўваць сваё нешта. І трэба быць тут вельмі асцярожнай. Вось як ты сказала, што яны табе будуць ветліва казаць: давайте эпідуралку, давайте будзем індуцыраваць роды. Давайте увогуле загадзя сплануем, каб вам было зручнее па працы, давайте просто запішемся на кесарева, і ўсё. І ўсё будзе добра. Я такія гісторыі слухала з вось такімі вачыма ад сваіх каляжанак, што яны кажуць: а ў сэнсе ты не ведаеш, калі ў цябе роды? Кажу: ну не ведаю, як бы плюс-мінус 2 тыдні з 38 па 42. Калі захочацца, тады і нарадзіцца. Яны такі: ой, я запісалась, так зручна, ты ведаеш. Я думаю, прикольна. Запісалася на роды, і ёй зручна. Як бы яны вось гэта ну як бы памяншаюць, наколькі гэта ўплывае на самі роды і на здароўе тваё, калі ты зробіш вось гэтае зручна, разлічваючы, што галоўнае там праца, напрыклад, а не тое, што ўвогуле адбываецца падчас вось родаў, калі яны не зусім натуральныя. Калі вось індуцыяванне адбываецца, калі там кесарева, што гэта ўсё як бы вельмі важна і для твайго здароўя, і для дзіцяця. І лепей бы, калі няма суперпатрэбы для гэтага, не рабіць гэтага. Вось гэта яны ветліва, але не надта кажуць. І таму я хаця наражала і сама, і без эпідуралкі, і без, можна сказаць, што мая мэта была прыйсці ў шпіталь у апошні момант, нарадзіць і уйти адтуль. Я максімальна паспяховымі родамі я для сябе лічыла, што калі дактары просто не будуць мяне кранацца. Вось яны прымуць дзіцёнка, перададуць мужу, ён абрэжа ўсё, каб яны ні за што не чапалі мяне, і ну і вось такая была мэта. І насамрэч так і адбылася. Але ну вось гэта не тое, што звычайна адбываецца тут у ЗША, і вось тое, што ты нават калі я ўжо нарадзіла, і я такім шоку была, што я як бы нарадзіла, і мне ок. Яны такія: ой, а давайте пройдзем сюды, давайте вам абезбольваннем зараз дамо. Я кажу: в сэнсе абезбольвання? Уже самае балючае як бы прайшло, мне ўжо ўвогуле нармальна, я магу ісці. Яны: ну калі спатрэбіцца, вы нам скажыце. І праз 15 хвілін яны прыходзяць, і як бы: а вам трэба абезбольванне? Кажу: да не трэба, я зайду да вас. Вось это у меня адваротная сітуацыя была, калі я як бы нармалёва магла адразу пайсці. А яны мне як бы надакучвалі, можна сказаць, прыходзілі і вось перапытвалі: а як гэта, а як то?
калі я ўжо на наступную раніцу збіралася ўязджаць, думаю, а навошта мне заставацца? Я же ведаю, што як бы час ідзе, грошы ідуць, а як бы патрэбы няма. А яны такія: "Не, ну вы ведаеце, вы можете застацца, гэта ўсё ў страхоўку ўключана, і вы калі за грошы хвалюецесь, не трэба". Я такая: "Ну, прышпільна, ну ладно, калі аплачана і так, ну пабудзем у гатэлі". Як бы уже ну, з пазіцыі не тое, што я нарадзіла і там было цяжка, а з пазіцыі, ну ладно, типа, дарам, тады ладно, застанемся па яму. Але, але потым апынулася, што мы там нешта не падпісалі, нешта пайшло не так, і ўрэшце мы даплацілі за тыя дадатковыя дні. Неяк яны нас абкруцілі, можна сказаць. І вось у другія роды я ўжо вырашыла, што нават калі яны пяшчотна і добра нешта прапануюць, лепей самастойна нічога ад іх не браць. Таму што выйдзе гэта ўсё як бы бокам. Ну, гэта мая такая псіхалогія. Ну, вось так. Так што, не ведаю, раскажу, можа, пра розніцу. Вось першыя і другія роды ў мяне былі ў розных штатах. І хочу сказаць, што вось як многа ў ЗША адрозніваецца, калі пераязджаеш са штата ў штат. Вось вельмі адрозніваўся досвед у Арэгоне і ў Ілінойсе. У Арэгоне ўсё было вось рэальна максімальна так, як я ўяўляла. Я рада, што гэта былі першыя роды. Вось яны, калі я ім сказала, што вось гэта мая мэта, каб усё было натуральна, яны мяне не перапытвалі. Яны, як бы я зайшла ў роддом, я загадзя ўжо з імі пагаварыла за месяц яшчэ. Яны: гэта яна, яны як бы мы сыходзім, націсніце кнопку, калі вам спатрэбіцца дапамога. І як бы ўсё, яны амаль не ўдзельнічалі. Вельмі вось, я б сказала, яны вельмі слухалі. І загадзя як бы можна было напісаць свой план, што ты хочаш, што б ты жадала. Яны былі такія вось, можна сказаць, ідэальныя. Хаця гэта быў не нейкі там цэнтр там з дулай, не, нічога такога. Класічны стандартны шпіталь, вось які пад бокам быў. Вось я як бы, я думаю, я пашкадавала, я разглядала дулу, таму што я вельмі паважаю вось гэту прафесію. Я лічу, што яна шмат якім жанчынам проста патрэбна для нармалёвых родаў. Але вось сама я як бы тады была студэнткай, я так сэканоміла, у мяне не было асабліва грошай на дулу. І я рада, што ў Арэгоне я апынулася. Таму што вось у Ілінойсе я зноў не взяла дулу, таму што я падумала, што я ўжо дасведчаная паразіха, але у Ілінойсе ўжо было складана адбівацца. Яны такія вельмі: "Так, я доктар, і ты мяне слухаеш. Муж, ты тут не ўдзельнічаеш". Ну так больш як бы строга, я б сказала. І вось мне падаецца, што адрозніваецца вось ад штата ў штат узровень вось гэтай ветлівасці. Я ўсё яшчэ разумею, што нідзе ў Амерыцы не будзе такога ўзроўню нахабнасці, вось як Воля апісала. Проста я ўпэўнена ў гэтым. Это амаль што нелегальна. Але вось настойлівасць і вось гэта паказушная ветлівасць, яна ўсё ж такі адрозніваецца. Некаторыя рэальна вельмі так ставяцца, вось што скажаш, то і будзе. А іншыя так больш як бы мы тут кантралюем усю сітуацыю, а ты проста слухайся. Вось. Цікава, Яна, што нават ад штату адрозніваецца. Так, а я хацела пытанне ў Люды. Вось я зразумела, Яна была там некалькі дзён пасля родаў. А колькі ты пасля кесарева была ў ЗША ў шпіталі? Колькі цябе пратрымалі? 3. 3 дні? 3 дні. Ну, или 3 ночи, так это складно сказать. По-моему, да, 3 дні. 3 дні было. Еще сказали, что я такая, мне казала до этого доктор: ой, вам можно будет побыть по доле? У вас типа что, и дети поехали. Это называется NICU. Здесь мясцовая, как, я вот не ведаю, как это в Беларуси называется, что детей перевозят у асобны покой, у асобное отделение, где лежать, и они в инкубаторах таких лежат, у них там кислород подключен, калі кислород не трэба, яны самі дышаць, то у іх все равно через носик идет трубочка з ежай в животик, у іх такие
коробочки, куда ты можешь руки вставлять, чтобы детёнка погладить, но это для того, калі раней нараджаецца, чтоб тэмпература была пастаянная. Калі ребёнку яшчэ трэба дарасці, яму робяць тэмпературу пастаянную, і потым яны там, измеряючы что-то, что-то там, высвятляют, что типа всё, окей, можно убирать этот инкубатор, дзіцёнак уже может быть просто ў ложку лежать таким невялічкім. Калі я даведалася, что, значит, двойня, всё, доктор мне сказала, что двойня, она будзе мяне весці, всё классно. Я пачынаю чытаць літаратуру, і там написано, что двойню можно доносить до там 38-39 недели. Это ж залежыць толькі ад мяне, канешне, я доношу. Вот, але я не всё до конца почитала. И калі я пришла к доктору на какой-то там 25-м тыдні, и она мне кажа, типа, ну, хутчэй за ўсё будем кесарева ражаць. Я ж так спужалася, я ва ўсе калакалы, яны хочуць мяне заставить кесарева, я кажу, я доношу. Она кажа, да, но хутчэй за ўсё ты народишь кесарева, потому что у тебя двое. Я такая, нет, я доношу до 38 и сама нараджу. А я тады праходзіла, мне сяброўка параіла курсы для будучай мамы, для тых, хто будет нараджаць. Яны ў Беларусі назывались «Першая ластаўка». І там как бы з гэтым доктарам мела контакт в Тэлеграме. Я ёй тут же адразу пишу, кажу, яна хоча мяне заставить раджаць кесарева. Вообще, і она мяне потым, карацей, успакоіла, гэта беларуская доктарка, растлумачыўшы мне, што з двойняй цяжэй хадзіць, тое, што ты даходзіш или не, можа зусім не залежыць ад цябе, можа здарыцца што заўгодна. І да, па статыстыцы двойню, а ў цябе асабліва блізняткі, нараджаюць з дапамогай кесарева. Чаму яны нараджаюць з дапамогай кесарева? Таму што у дзяцей одна плацента на двоих. То есть, калі двойнятки, это значит, было 2 яйцеклетки, которые оплодотворились 2 сперматозоидами, и у них 2 мехи, в которых яны сидят, 2 плаценты. Это двойнятки. А близнятки – это 1 яйцеклетка, 1 сперматозоид, яны сперматозоид оплодотворил яйцеклетку, потом произошло мутирование у межах одной как бы клетки, и она разделилась на 2 ядры, из которых пошли расти дети. І атрымаецца, што ў іх 1 плацента. Ёсць яшчэ розніца, што паміж імі можа быць небачная как бы такая перагародка, то бок яны типа яшчэ в каких-то вельмі танюсенькіх там мешочках таких лежаць, і адзін да аднога не дакранаюцца. А ёсць варыянт, самы апасны, это все адбываецца, калі вось клеткі дзеляцца. Самы апасны – гэта калі няма гэтай перагародкі. І вось там уже дзеці фізічна адзін аднога дакранаюцца руками, ногами, головой, и там могут быть усялякія непрыемныя выпадкі. Ну, мне пашчасціла, у меня была 1 плацента, была перегородка, то бок дзеці адзін аднаму тузілі, але там всякие нюансы, как прикреплена пупавіна к этой плаценте. У одного так, у другого так. З-за гэтага по-рознаму поступают питательные речи до детёнка. И вот оказалось, что у одной нормально поступают, а у второй неправильно как-то прикреплен, и оно меньше до яе поступае. И как бы, да, скончылася тым, что я ўсё ж таки наражала кесарева, потому что у одной был процент роста снижался. И доктор сказал, ну, твоя плацента як шины у машины, она просто настолько износилася, и твоему детёнку опасно находиться внутри, ему поступае меньше питательных этих рэчаў, чым калі мы яго тут достанем и будем уже тут его кормить и дорощивать. Вось. Мне рабілі укол один специально на 28-м тыдні, такой, по-моему, стероидный, чтобы у детей хутчэй развіліся лёгкія, каб яны там к 34-35 тыдню уже могли сами дыхать, что калі мы их оттуда достанем, чтобы им не трэба было дыхаць з дапамогай трубак. Вось так и адбылося. Как бы, да, доктор мне прапанавала, выбери, в какую смену ты хочешь нараджаць. 1 верасня ці 3 верасня. Я такая, 3 сентября, я календарь переверну. Не, давайте 1-го. 3-го не будем. Одна сяброўка, яна нараджала
якім-то шпіталі, яе такі запушылі да таго, каб у яе было кесарево. Кесарево было, все, зажались какие-то нервы, она там потом не могла кормить, не могла ходить. І вось другие роды, яна такая: "Так, все, у мяне будзе, даула, у мяне будзе мідвайф". То есть мідвайф не зусім акушэрка, это что-то такое паміж акушэркай і даулай, насколькі я разумею. І она кажа: "Я буду нараджаць дома". Она нашла некую женщину, которая в Мексике имела опыт 14 год принятия родов дома. Потом она уже 5 год прымае роды тут, на дому. Она их знайшла, заключила контракт. Эта женщина официально працуе здесь. И она типа а-ля як доктор, але є все, адукацыя ёсць, ліцэнзія ёсць на тое, каб гэта рабіць. І вось яна дома такі нараджала. Ей какое-то там письмо накатал ейны доктар, чаму не трэба гэтага рабіць, не трэба дома нараджаць. Она сказала, она уже такая прошаренная дама, вось, як Яна, з папярэднімі родамі, з травмай, з которой яна з іх сышла. І яна просто доктору сказала: "Дзякуй, я сама ведаю, як мне лепей, как бы калі процівапаказаний няма да таго, каб нараджаць дома, я буду нараджаць дома". У яе все быў у гасцёўні надуты басейн, яна там, значит, сидела, чакала сваіх родаў, была даула, была гэтая ліцэнзіраваная акушэрка, которая дома, без эпідуралкі, без нічога. Муж, канешне, таксама быў дома. Она кажа, нават сабака прыходзіла, лізала ей ногі, калі там было вельмі непрыемна, кричала, просила отвезти яе ў шпіталь на эпідуралку. Яна кажа, што, канешне, мяне ніхто там не слухаў. Вось, шчаслівая нарадзіла, скинула нам потом фотоздымкі этих, скинула нам фотоздымки мешка, в котором детенок находился, плаценту. Я такая, до першых родаў я б такое не глядзела, это не для слабонервных. Зараз уже такой по-іншаму да гэтага адносішся. І такой: "О, это ж дзіцёнак у гэтым 9 месяцаў расце. О, какой ён чырвоны". Такое падаецца, што ён празрысты нейкі. Такой, як скура, ён чырвоны, там такі тоўсты, там такі вялікі. Ты, вау, як яно гэта ўсё выглядае. Вось. І яна сказала, яна была вельмі задаволеная ўсім гэтым, як все прайшло, як была даула, наколькі, як кажуць, што даула это мама для мам. Абавязкова з ёй нараджаеце. Я думаю, што если я яшчэ раз пайду, то у меня абавязкова таксама будзе даула. Вот. Такі вось досвед пра кесарева і пра хатнія, дарэчы, роды. Мы, канешне, усе здзіўляліся, што сяброўка вырашылась на домашнія, на хатнія роды, але ўсё прыйшло паспяхова. Нягледзячы на тое, што доктар была вельмі супраць. Мне вось, дарэчы, цікава, ну, я даволі веру, што ў Амерыцы вельмі распаўсюджаныя хатнія роды, нават з таго пункту гледжання, што ў Амерыцы там вельмі шмат нават нейкіх рэлігійных людзей, якія там ні да дактароў не ходзяць, там сектаў, і усялякага шмат увогуле насельніцтва, якое з рознымі сваімі спецыфікамі. А вось мне цікава па Беларусі, таму што я не ведаю, ці памятаеце вы, такую была гучная гісторыя, як дзяўчына ў Беларусі нарадзіла сама, ну, она захацела хатнія роды, у яе памерла дзіця, і яе пасадзілі ў турму за забойства. І там ва ўсіх СМІ там пісалі, я не памятаю, ну, это было больш за 5 гадоў таму, потому што я яшчэ жыла ў Беларусі. Я памятаю гэтую гісторыю, і мне падаецца, ну, гэта не вельмі матывуе нараджаць дома. І мне ўвогуле цікава, вось, сябры, таксама, калі вы чулі, як зараз у Беларусі з хатнімі родамі, ці хтосьці нараджае. У мяне нараджала знаёмая, моя аднакурсніца, але мы з ней не ў блізкіх стасунках, таму вось так вот распытаць, а раскажы-ка, што там як было. Ну, мне не ўдалося, таму вось вельмі цікава пра гэты досвед. Я чула пра гэту гісторыю, і са свайго досведу, нават не гледзячы на тое, што ў мяне ўсё атрымалася 2 разы, вось я б сказала, што ідэальныя роды, і я як бы не баюся родаў як бы зусім. Я веру, што гэта можа любая жанчына гэта зрабіць, так бы мовіць. Ну,
я супраць хатніх родаў, таму што я не разумею гэтай рызыкі і навошта вось у гэтай сітуацыі, калі шмат чаго можа пайсці не так. Роды гэта не тое, што вельмі залежыць ад цябе. Як бы я там не харахорилась, не думала, што о, у меня атрымалася, я ведаю, што шмат чаго магло пайсці не так. І нават я ведаю, што вось калі дзіцёнак і адзін і другі дзіцёнак, ён там трошкі яго падкруцілі на выхадзе. То бок гэта ўсе такія рэчы, якія ну яны лёгка могуць пайсці не так і сапсаваць жыццё дзіцёнку. Я не разумею, які сэнс рызыкаваць, просто каб не атрымаць нейкіх там непрыемных адчуванняў падчас родаў ад медсястры. Я вот для сябе калі вырашала, я думала толькі паміж дулай у шпіталі, дзе на выпадак чаго заўгодна ёсць абсталяванне, сучасныя тэхналогіі і роды без дулы. Просто таму што ну я разумею, што нельга адмаўляцца ад вось гэтага сучасных тэхналогій. А вось ужо разабрацца з гэтымі псіхалагічнымі аспектамі, зручна мне, незручна, што мне скажуць, не скажуць, і можна і загадзя, і можна там мужа папрасіць прайсці там курсы, што казаць, можна спіс літаральна напісаць, што ты жадаеш, можна загадзя пагаварыць вот з гэтымі медсёстрамі, але вось гэта нашмат прасцей і бяспечней, чым вось, напрыклад, пайсці нараджаць самой. Нават вось пры тым, што ліцэнзіі ёсць у вось гэтых акушэрак, якія дома нараджаюць. Ну, прабачце, часам трэба і тэхналогія, а не проста вось ты рукамі прям пакруціў. Ну, таму гэта чыста маё меркаванне, што я не вось вельмі ну, як бы узважаны. Я вельмі не люблю, калі вось гэтай тэхналогіі сунуць куды трэба і куды не трэба, таму што гэта вельмі выгадная справа, вельмі зручная, але гэта зручнасць, яна часам бокам выходзіць і пазбаўляе жанчыну кантроля над сваім целам, які ёй, ну, як бы натуральна дала прырода. І як бы замяшчае яе незалежнасць тэхналогіямі, гэта кепска. Але і проста адмаўляцца, як у падстраховачным варыянце, мне здаецца, што гэта занадта самаўпэўнена і трошачкі так неабдумана. Ну, гэта вось маё меркаванне. Дарэчы, працэнт хатніх родаў у ЗША невялікі. Там каля 1–5%. Я гэта правярала, гэта не надта распаўсюджаная справа. Вельмі часта ёсць яшчэ ёсць не толькі проста шпіталь звычайны амерыканскі з дулай ці без і вось гэтых на даму. Яшчэ ж ёсць цэнтры birth center, там дзе умовы як быццам бы ты дома у гатэлі, ўсё цудоўна, там кветачкі стаяць, там цябе арома лампы падганяе медсястра ці там проста дула. Але гэта ўсё яшчэ з улікам вось усіх сучасных тэхналогій. Яны звычайна знаходзяцца каля шпіталяў, каб калі што, цябе за 3 хвіліны маглі ў нармалёвы медыцынскі цэнтр усё выратаваць. Так што, Так, ну... да, я згодна з тобой, Яна, в тым, што адмаўляцца ад брать на сабе рызыку. Для мяне вось такое, што типа я беру на сабе рызыку аб тым, што если штосьці пойдзе не так, то быў мой асабісты выбар і дзіцё не выжыла. І мне падаецца, там у турме сидзець, конечно, у беларускай турме яшчэ пытаннячкі, но у турме сидзець там колькі-то год не так цяжка, як разумееш, што типа за цябе ты забіла сваё дзіця. Типа ты приняла такое решение, что и вот это вот, мне падаецца, самое цяжкае. Так, менавіта. Жанчына уже была пакараная адным гэтым, то, што яна зрабіла, она загубіла дзіця. Да. І гэта таксама, ну это ўжо, мне падаецца, праблемы беларускай правовой сістэмы, што за косяк тебе даюць как-то 5 лет за полстакана, если у тебя знойдуць косяк, и то же самое тут. У тебя пошли не так роды, и тебе за это, у тебя померло дитя, у тебя капец там как бы гора, а тебе еще сверху как бы иди вон
шый халаты как бы у калоніі. Да, Ну, слухайте, у Америцы не лепш сітуацыя, напрыклад, з абортамі, якаясьці там жанчына паедзе ў іншы штат рабіць аборт, таму што ў ёй можа быць нават небяспечная справа са здароўем, і яе там пасадзяць у турму, як зараз хочуць законы ўсякія вводзяць. Дарэчы, яшчэ адну статыстыку, якую я літаральна пачытала сёння, это было ў амерыканскіх навінах, што у Амерыцы, вось сябры, хто там глядзіць нас не з Амерыкі, у некаторых штатах адмянілі права жанчын на аборт. То бок жанчыны могуць зрабіць аборт толькі да 6 тыдняў, ну то бок большасць жанчын нават не ведае, што цяжар да 6 тыдняў. А пасля там нават пры дэфектах рода, пры нейкіх там захворваннях, нават калі ты там дзіця ўжо ў цябе памерла, там ну немагчыма зрабіць аборт. Там, ну, вось. І што зараз у гэтых штатах, дзе забаранілі аборты, узрасла вельмі колькасць менавіта дзяцей, якія нараджаюцца мёртвымі. І гэта з-за таго, што жанчыны, якія цяжарныя хворымі дзяцьмі, якія не выжывуць пасля родаў, дагэтуль яны маглі зрабіць аборт, калі ім врач кажа: "Вось ваш дыягназ, вырашайце". І жанчына кажа: "Ну чо я буду пакутаваць, калі маё дзіця там, ну, страшныя там всякія дэфекты", то зараз гэтых жанчын прымушаюць нараджаць, і іх дзеці нараджаюцца мёртвымі. І вось гэта падымае вось гэтую статыстыку, што вельмі шмат дзяцей за апошнія гады, калі адмянілі права на аборты, ну, вось смяротнасць вялікая. Ведаеце, што апошняе я хацела вам задаць пытанне, што абмеркаваць, у нас трошкі backwards пайшло. Мы спачатку абмеркавалі паслярадавую дэпрэсію, потым самі роды, ну то бок у нас з канца ідзе наперад. А я вось не спыталася пра цяжарнасць. У Беларусі у мяне была першыя 2 цяжарнасці былі ў звычайнай паліклініцы. І калі першая моя вось доктарка, якая вяла, это было ў Гомелі, і не, это было ў Касцюкоўкі нават. Ну, амаль Гомель, да. І яна проста была такая злая жанчына, і я ёй не падабалася там чамусьці. Гэта была першая цяжарнасць, і я сябе адчувала, як быццам я не ведаю, штосьці такое, не ведаю, нейкая дзяўчына лёгка іх паводзіла, якая зацяжарыла ці штосьці такое. Вось. Другая моя цяжарнасць была ў Менску, і ў мяне была даволі, ну, ветлівая, добрая доктарка. Што мяне задзёбало, вось гэта бясконцае хаджэнне, бясконцыя аналізы. Прычым не то, што так у амерыканскім шпіталі, ты прыходзіш, яны табе зараз усе аналізы бяруць. Едзь у тую паліклініку, здай аналіз на гэта, а вось у тую праз увесь горад на гэта, а вось туды едзь, табе будуць слухаць гэтае КТГ рабіць. І проста, асабліва там пасля якогасьці тыдня, 30-га ці 35-го, ты кожны тыдзень ходзіш бясконца здаеш. І я так задзёблалася, што я 3-ю пашла даплатная ў ЛАД, і прынамсі, я кажу: "Хоць я буду ездзіць у одно месца здаваць усе аналізы". Ну, там, разумела, платна таксама ўсе да цябе ветліва адносіліся, але аналізаў было мільён, але я ж кажу, як прынамсі не трэба было па ўсяму Менску іх бегаць там і здаваць, усё табе на месцы рабілі. Так вось мне цікава, як у Амерыцы. Падзяліцеся досведам. Ну, вось як ты сказала, ўсё ў адным месцы, ўсё ветліва, ўсё хутка. Мне нават у Амерыцы не хапала аналізаў. Я ўсё прыдумляла, што мне сказаць, каб яны праверылі мой гемаглабін там на 30-м тыдні. Яны ўжо не правяраюць, як бы, які б там гемаглабін не быў, ўжо амаль табе нараджаць, ужо ідзі, запісвайся там на індукцыю. Таму я вось наадварот, я рада за беларускіх жанчын, што іх там ганяюць правяраць. Толькі ж так кепска, што далёка ў розныя месцы. Але добра, што правяраюць. Чым больш правяраешся, тым больш ведаеш пра сябе і, ну, больш інфармавана нейкія рашэнні ты, доктар, прымаеш. У Амерыцы мне наадварот падалося, што яны як бы недастаткова правяраюць. Не ведаю чаму. Ну, там літаральна вось некалькі УЗІ, некалькі там аналізаў крові, на глюкозу там здавалі на нейкім там тыдні, ўжо не памятаю калі. Але як бы на такія самыя асноўныя рэчы. Нейкія там калупацца ў дробязях асабліва там не будуць. Ну, вось такі. У меня не было праблем з рознымі там запісамі, там з паездкамі ў розныя месцы. Ну, можа, таму што я жыла ў як бы невялічкім гарадку і як бы асабліва куды ездзіць не было. Усё ў адным месцы. Там і тэрапеўт, і гінеколог, і радзільня. Вось у нас усё было ў межах студэнцкага гарадка, а потым як бы таксама такі акадэмічны гарадок. Ну, то бок, можа, не зусім рэпрэзентатыўна пра амерыканскі досвед, але ў мяне такі.
у мяне таксама мне не хапала даследавання, нават не даследавання, а паходаў да доктара. Я ажно пакутавала, як бы одно было вот это дапамога мне, супакойвала мяне, то, што я праходзіла вось гэтыя курсы онлайн у беларускай доктаркі. І яна больш са мной вела нейкую, я ёй задавала свае пытанні, слухала, што таксама яна расказвала пра роды, пра вот самі роды, першы, другі, трэці трыместр, як што будзе мяняцца, потым як будуць праходзіць роды. То есть, то бок, такое 50 на 50 у меня был американский доктор, и вот был доктор, который отказывал на мои пытания, то был белорусский доктор. Бо я ходила у шпитале вельмі рэдка. Ну, в смысле, до сваёй доктора-гінеколога, наверное, раз в триместр, можа, я записывалась. Па-першае, запісацца было яшчэ одна праблема, што ў яе на 3 месяцы наперад распісаны ўсе прыёмы, ты такой, а мне што рабіць, мне трэба да яе трапіць, а она ўжо недоступная как бы к запісу. Вот. І тое самае всякие УЗІ, як яна кажа, аналізы крыві таксама не хапала. У які момант я стала скардзіцца, я такая кажу, я не могу, я прыходжу, я прачынаюсь ранкам, иду на працу, у меня адчуванне, что я всю ночь не спала, а я поспала, типа, может, 8,5-9 гадзін. У меня, кажу, адчуванне, что я мехи разгружала на вокзале с чымсьці, з вуглем. Кажу, проверьте мое железо. Я уже ж почитала, что там трэба, бо тебе ж ніякие витамины не прописывают. У Беларуси прописывают какую-то фолиевую кислоту, некий магний, нехте же там яшчэ. А тут кажут, так, а ты мультивитаминовый комплекс п'еш? Ты кажеш, п'ю. Ну, то й хопить тебе. Не треба тебе больше ничего. Ну, классно. И я кажу, проверьте мне гемоглобин. Они кажут, да поглядишь на свои результаты. Гемоглобин у тебя в норме. Все хорошо, не придумляй. Стомленность падчас цяжарнасці – гэта нормально. Я опять пошла, приходжу, через 2 тыдні пишу доктору, да я кажу, я не могу, я уже помираю, ну мне так плохо, я такая стомленная, типа я працаваць не могу, я за рулем еду с працы, могу заснуть за рулем, потому что я капец стомленная. Ну ладно, давай яшчэ зробім табе анализ. Робяць анализы и проверяют не гемоглобин, а железо. И я такая, типа, ранее железо не можно было? Они такие, ой, сапраўды, а у тебя железо тут на самом нижнем узроўні. То хутчэй, хочешь они мне пропонували, типа, заливку. Я, по-моему, нават ходила на заливку спочатку. Мне заливали чуть ли там не внутривенно то гемоглобин, ой, не гемоглобин, а железо заливали внутривенно, а потом сказали пить яшчэ жидкий, я до конца цяжарнасці уже пила жидкое железо. Я такая, я покутывала столькі только тому, что вы глядели не на тую строчку, не на той радок у моим анализу крыві. Что гэта такое? Потом была другая ситуация. Хожу я, чешуся, значит, чешутся мне вот тут вот запястье, чешутся, ноги чешутся, руки вот так вот чешутся, не могу, кажу доктору, чешуся. Ну, что, чешешься и чешешься. Я в одном белорусскому доктору кажу, что-то я чешусь, вообще не могу. Кажу, поглядите мои фотоздымки. Скинула ей, як я уже расчесала себе руки. Она что-то на меня такая, есть срочно в шпиталь. Я кажу, а что такое? Она мне скидывает статью, а там типа, что у женщины падчас цяжарнасці может повыситься там что-то, может заблокироваться желчный пузырь, желчь не выходит в систему ЖКТ в желудок, накапливается, из-за этого что-то там трапляет в кровь, вот эта кислота желчного пузыря, и она может через кровь, эта кислота трапить в детенку, и там может быть как бы коллапс. Беги хутка у шпіталь. Я хутка ў шпіталь, яны там проверяют усе мои анализы, такие, мамочки мои дорогая, то ж тебе тут срочно так само трэба ад чагосьці там рабіць укол. И вот я 2 дні лежала, был такой хвороба, называется колеостазис, что-то такое. Вот калі гэтай же. Карацей, что не медом тут намазано, ваўсюды ёсць косяки. Можа, в Беларусі
дзесьці негуманна, нечалавечыя да цябе адносіны, пры гэтым цябе неяк чрезвычайна просто церазмерна кропкава данімаюць вось гэтымі аналізамі, вітамінамі кропкава, а тут как бы все такое цяжарнасць, то так натуральна, хадзі, дышы паветрам, пей вадзічку, все будет добра. Вось, пакуль ты іх не ткнеш і не скажаш: "Гэй, у мяне тут баліць, у мяне тут чешется, у мяне тут стомленасць, можа вы праверыце, можа вы чаго прапішыце мне нарэшце ўжо рэшт". Вось у мяне амаль ідэнтычная сітуацыя была з гэтым жалезам. І я ўсё тады прыдумвала, як жа мне праверыць. У меня была ў гісторыі нават анемія ранейшая. Я ім ужо давай расказваць пра гэта. І такое самае адчуванне было, што ім ж не скажы, усё нармалё, усё усмешка у іх на твары. Гэта вы проста цяжарныя, гэта нармальна. Думаю, да што ж такое ўжо можна сказаць, каб было ненармальна. Ужо толькі упадзеш тут прытомнасць згубіш, тады можа што зробяць, памераюць. А так ніяк не дабрацца. Урэшце, яшчэ я хацела сказаць пра тое, як я 2 разы нараджала пасля 40-го тыдня. Адзін раз на 42-м тыдні, вось у апошні дзень, а другі ўжо нават пасля 42-го тыдня. І вось яны мне ўсё данімалі, што ну вось трэба індуцыраваць, трэба вось рабіць кесарева. Але я кажу: "А можна я буду просто кожны дзень прыхадзіць, і вы вось будете мне мераць, правяраць, там аналіз браць, ЭКГ рабіць, ну як бы правяраць, што ёсць праблема ці не рэальна з дзіцёнкам". Я як бы окей, я прыйду, вось мне ж не цяжка. Прыйшла на УЗІ, ці там на ЭКГ, пайшла на працу. Ну, за станам буду сачыць. Можна вось так зрабіць? Не, гэта нельга. Атрымліваецца, яны як бы у іх ёсць тое, што яны прапануюць і якім чынам яны паказваюць свой клопат. Але гэта вось прапісанае, што яны ім прапануюць. Па-за межамі гэта вось вельмі цяжка дабіцца вось нейкага медыцынскага агляду, нейкіх дадатковых аналізаў, праверак. Не, вось мы прапанавалі гэта, і мы будзем гэта вам прасоўваць. Ну вось такая вось гісторыя. У мяне ўвогуле пачуццё трошкі такі афтопік амерыканскай медыцыны, што вось мой досвед педыятраў у Беларусі плюс гадзіны прагляду доктара Камароўскага, і я зараз ведаю, як лячыць любую балячку. Таму што ў Амерыцы дактары нічога кажуць: "Адкрый фортачку, там, ну, включи хімідыфаер і ўсё пройдзе". І там, ну, нейкія веды, што вось я ўжо ведаю, вот трахіт, не трэба вось гэта, калі там у лёгкіх, кашаль гэта. Ось нейкі вопыт з Беларусі досвед, я вось так і лячу дзяцей, таму што ў Амерыцы яны як бы таксама не асабліва там не выпішуць нічога. Пра вітаміны таксама. Мне усе дзеці вельмі вялікія. Мне нават, мне сын нарадзіўся 4 кілаграма, дачка, яна нарадзілася на 35-м тыдні, але яна нарадзілася 3700, то вось для 35-го тыдня гэта вельмі многа. І самая малодшая нарадзілася 4,5 кілаграмы. Таму все так дасталі, я такі: "Ого!" Там дзіця на 3 месяцы ўжо выглядала. Мы там адразу на 3 месяца вопратку набывалі. І мне ўсе дактары казалі: "Гэта таму, што ты вітаміны цяжарныя піла". Ну і ўвогуле, калі там рабілі УЗІ, то было бачна, што дзіця будзе вялікае. Яны казалі: "Не еш нічога, там вітаміны не пей". А я реально ў апошнюю цяжарнасць, мне так было дрэнна і маральна, і фізічна. Я нічога не ела, я набрала 4 кілаграмы з улікам таго, што мне было мнагаводдзе, 4,5 кілаграма дзіцёнак, там плацэнта і ўсё астатняе. Ну, то бок я насамрэч пахудзела. Мне казалі: "Не еш, дзіця вялікае". Ну што, сябры, дзякую вялікі ўсім за прагляд. Пастаўце нам падабаечкі, падпішыцеся на канал, каментуйце, распавядайце пра свой досвед. І мы, я думаю, яшчэ зробім адзін выпуск на гэтую тэму. У нас будзе госця, таму сачыце за нашымі аб'яўкамі, за нашымі відэа, і мы працягнем тэму родаў далей. Дзякуй вам, дзяўчыны. Рукамі машам і кажам на пабачэнне. Да пабачэння! Пакуль.